Ласко Паліна, вучаніца 3 Б класа сярэдняй школы нумар 6 горада Жлобіна імя Михаила Порфирьевича Косцева. Пімен Панчанка, «Родная мова». Кажуць, мова мая аджывае, век свой ціхі, ёй узнікнуць пара. Для мяне яна вечна жывая, як раса, як сляза, як зара. Гэта ластавак шчабятанне, звон світальных палескіх крыніц, сінь чабору і барвы зарніц, і буслінае клікатанне. Калі ж хто загадае, не трэба, адрачэцца ад мовы народ. Папрашу я і сонца, і неба, мне не трэба ні славы, ні хлеба, асудзіце на безліч нягод. Толькі месяцаў назвы пакіньце, назвы роднай, роднай зямлі, пра якія з маленства ў блакіце бор шуміць і пяюць жураўлі. Студзень сказкамі снежных аблокаў, люты шчодры на сіні мароз, сакавік сакатаннем і сокам непаўторных вясновых бяроз. Красавік час маланак і ліўняў, травень першым каханнем сяўбой, чэрвень з ягаднаю зарой, ліпень з мёдам, з пшаніцаю жнівень, спелы яблычны верасень, светлы кастрычнік у празрыстасці чыстай крынічнай, лістапад, залаты лістапад, снежань першы густы снегапад. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю я да грудзей прытульваю.